бачылі, што выдаў расійскі журналіст Леонид Парфёнаў. Кажа, што мастак Марк Шагал не мае аніякага дачынення до Белоруссии. Я не понимаю, чего привязываться к его еврейскому происхождению. Не существовало тогда никакого еврейского искусства, не существовало никакой белорусской живописи, естественно, в те времена. Витебск вообще никто не воспринимал, разумеется, никакой Беларуси в тогдашней этой унитарной Российской империи. На думку тэлезоркі, Шагал выйшаў з рускага мадэрну, як і ўся мастацкая школа, якую яны стварылі з Эль Лісіцкім, тады ў Віцебску. Але ёсць і іншае меркаванне ад беларускага мастацтвазнаўцы Мікіта Моніча. Ён не згодны з Парфёнавым. Яўрэйскае мастацтва ўсё ж існавала, але Мікіта прызнае, што творчасць Шагала не была пра Беларусь у той час і дадае, што калі мы хочам прызнаць яго часткай беларускай спадчыны, то трэба больш, чым проста словы. Беларусы павінны актыўна захоўваць яго творы, праводзіць выставы і ўключаць яго ў школьныя праграмы, каб не страціць гэтую спадчыну. Таму з вас падабайка і каментар.